У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. З Євангелія Святого Матвія. Потім Єсус пішов з імі на місце, зване Гециманія, і сказав учням: «Сядьте тут, а я дойду і помолюся там». І, узявши з собою Петра і обидвох синів Зебедеєвих, почав тужити і відчувати тривогу. Тоді сказав їм: «Засмучена душа моя, аж до смерті. Застаньтеся тут і чувайте разом со мною». І, одійшовши криху наперед, упав на твар і молився, і казав: «Ойче мой, калі гэта магчыма, нехай абміне мяне гэты келіх, аднак не як я хачу, але як ты». Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Чаму вы не маглі 1 гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое». І зноў адышоўшы, другі раз маліўся, кажучы: «Ойче мой, калі не можа келіх гэты абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца твая воля». І, вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы у іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў, і маліўся 3 раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце і адпачываеце? Вось наблізілася гадзіна, і Сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік». У нас есть Найсвятейший Сакрамент, тут табернакулум, и вот здесь там, это кругло, там есть выставленный Найсвятейший Сакрамент, выставление такое табернакулум, поэтому будем сегодня молиться при этом выставлении.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Нагадую, що наступний четвер у нас Великий четверг припадає якраз. І святая година буде доволі так, може довжитися, може пару годин, от 10 до 12 годин, ось так зробимо.